Ці магла смерць палітвязня Андрэя Паднябеннага за кратамі быць вынікам прафесійнай помсты? Пра гэта мы пазней пагутарым у жывым эфіры «Піку свабоды» з праваабаронцам Леанідам Судаленкам. З вами Аляксей Знаткевіч і зараз да гарачай навіны. Стала вядома імя беларускага дыпламата ў Чэхіі, які мог мець дачыненне да шпіёнскай сеткі. Паводле інфармацыі «Свабоды», гэта можа быць Мікалай Дукшта. Ён працаваў і працуе ў амбасадзе Беларусі ў Празе. Ён займае пасаду дарадцы і займаецца адміністрацыйнымі справамі. Аб выкрыцці сеткі беларускіх спецслужбаў, якая працавала ў Еўропе, заявілі чэшскія сілавыя структуры. І я працытую з чэшскай спецслужбы ў соцсеткі X. Служба бяспекі і выведкі сумесна са спецслужбамі Румыніі і Вугоршчыны паспяхова ўмяшалася і раскрыла беларускую сетку, выбудаваную ў Еўропе. А тым часам румынскія спецслужбы заявілі пра затрыманне 47-гадовага былога намесніка службы выведкі і бяспекі Малдовы, 47-гадовага Александра Балана. Яго вінавацяць у шпіянажы на карысць беларускага КДБ. Мы звярнуліся па каментару службы бяспекі і выведкі Чэхіі, але нам там адказалі, што публікацыя дадатковай інфармацыі можа нашкодзіць расследаванню, якое працягваецца. Вось што пра гэтую справу расказаў Онджэй Сокуп, чэшскі журналіст грамадскага радыё, які займаецца гэтай тэмай. На жаль, ми не маємо ні імені цього дипломата, ні його супрацовника з Молдови. Пакуль ми не ведаємо додаткову інформацію, але що ми розуміємо, що ця операція, вона зв'язана так само з працею російської розвідки. Так? Тому що до 22-го року тут російське посольство, воно було центром російського шпіонажу не тільки в Чехії, і особливо не тільки в Чехії, але вони керували своїми агентами в Німеччині, там, Угорщині, в інших країнах. І після висилки в 22-му році ми бачимо, що вони намагаються створити цю сітку іншим чином. Так що, можливо, що вони попросили білоруських колег, тому що ми відаємо, що там ФСБ, СВР доволі співпрацює з білоруським КДБ. Я не пам'ятаю, скільки дипломатів білоруських зараз у Празі, але, мені здається, є там 5, 7, щось таке. Там їх важливість у тим, що у них є імунітет. Так? І мені здається, що і для чеської контррозвідки вони не були такими важливими. Так? Тому що тут було 60-80 російських дипломатів, які були підозрювані, що вони тим чином роблять щось для там, спецслужб. І зараз російська розвідка повинна працювати з нелегалами, та, з людьми, у яких немає дипломатичного імунітету, яким вони робили іншу ідентичність, там довгі годи, там шмат грошей так само. Тобто ризикувати з цими людьми, так собі. А коли попросити там от, білоруського колегу, він з'їздив там в Будапешт, наприклад, щось там передав, там і так далі, да? Тобто якісь речі, які неможливо зробити онлайн, так, мовно кажучи. Це дуже добре. Да? Тобто, як під час Холодної війни, наприклад, там чехословацька розвідка так само, вона працювала в країнах, де совєтська розвідка, наприклад, не могла так добре працювати. Так? Це ще питання, що для ніяких людей працювати для білоруської розвідки, там і ще буде подано, як там, я не ведаю, там, вот маленька країна, ось ми хотім добре відносини з
там Заходом, вот можете там нам там щось там передати, і може бути інша реакція на якусь таку пропанову, як коли б була ось ми тут із СВР, там давайте працювати на Крим. Так що, тобто якась там ніша для білоруського КДБ безумовно є. І ми таксама спыталіся ў спадара Соўкупа, наколькі высылка беларускага дыпламата можа быць выклікана нейкімі ўнутрыпалітычнымі разлікамі ў Чэхіі. Да прыкладу, у хуткім часе ў Чэхіі маюць адбыцца парламенцкія выбары. А таксама ці можа гэта неяк быць звязана з затрыманнем на мінулым тыдні ў Лепелі грамадзяніна Польшчы, якога беларускія ўлады абвінавацілі ў спробе здабыць сакрэтныя дакументы пра беларускія расійскія вучэнні «Захад-2025». Мне здаецца, што так як гэта была міжнародная співпраца, то просто каардынаваць затрыманне кагосьці в Тимишоарі з чэшскімі выбарамі даволі складана, даволі цяжка. Так што мне здаецца, што я бы бачил скорее контекст затрымания у Беларуси польского монаха, что может быть там КДБ уже тогда ведал, что там раскрыли кого-то из інших людей у Европе, и может быть это такой обменный фонд. Нам превентивно затримали якогось там поляка, щоб після, може бути, обміняти. А так з виборами, і мені здається, що це не серйозно для політичного контексту Чехії. Тобто там хтось там прочитає, тобто ми там якогось там шпіона там вислали, да? Добре. Але це не питання, которое бы вырашало вынік выборов. Паводле інфармацыі вугорскага выдання «Тэлекс», у справе аб шпіёнскай сетцы КДБ, акрамя былога малдоўскага субіста і беларускага дыпламата, якога выслалі з Чэхіі, фігуруе таксама і беларус-актывіст апазіцыі. Паводле выдання ён працуе таксістам і жыве ў Польшчы на мяжы з Беларусю. Пры гэтым вугорскія журналісты не далі дадатковай інфармацыі пра тое, ці затрыманы гэты чалавек. Больш пра гэты шпіёнскі скандал можна даведацца на нашым сайце свабода.орг. І нагадаю, што вы таксама можаце задаць свае пытанні нашаму наступнаму суразмоўцу падчас нашага жывога эфіра. 8 верасня стала вядома, што за кратамі на пачатку верасня памёр 36-гадовы палітвязень Андрэй Паднябенны. Ён быў асуджаны амаль на 17 гадоў, і больш пра яго ў нашым рэпартажы. У калоніі ў Магілёве памёр 36-гадовы палітвязень Андрэй Паднябенны. Пра гэта паведаміла яго маці. Палітвязня асудзілі амаль на 17 гадоў. Гэта відэа з уручэння яму атэстата. Валентина Николаевна, у вас хороший сын. Вы дали ему хорошее воспитание. Спокойный, добрый, отзывчивый юноша. Любит и знает историю. Готов любому историческому факту дать свое философское трактование. Обладает огромным чувством юмора. Верный друг и хороший товарищ. Пользуется уважением среди одноклассников и учителей. Поздравляю! Яго вінавацілі ў тым, што ён нібыта падпаліў машыну сілавіка, стварыў і адміністраваў тэлеграм-чат і абразіў Лукашэнку. Яго судзілі Анатоль Сотнікаў і Руслан Царук. Паднябенны меў расейскае грамадзянства, але з 6 гадоў жыў у Беларусі і меў дазвол на жыхарства. На выбарах 2020 года ён быў назіральнікам, удзельнічаў у акцыях пратэсту. У Андрэя засталіся жонка і 2 малых дзяцей. Дакладная прычына яго смерці невядомая. У афіцыйных крыніцах інфармацыю пра смерць не пацвярджалі. Гэта ўжо 9-й палітвязень, які памёр за кратамі. І больш пра Андрэя Паднябеннага можна даведацца на нашым сайце свабода.орг, а з намі на сувязі цяпер былы палітвязень, праваабаронца Леонід Судаленко. Спадар Судаленко, добрый дзень і дзякуй вялікі, што знайшлі час паўдзельнічаць у нашай праграме. Добрый дзень. Вось была гэта інфармацыя, што сярод абвінавачванняў, паводле якіх судзілі Андрэя Паднябеннага, было і тое, што ён нібыта падпаліў машыну начальніка ўправы дэпартаменту выканання пакаранняў.
З вашага досвіду і з той інфармацыі, якую вы маеце, наколькі вось да такіх вязняў, наколькі на іх большы ціск у зняволенні? Безумоўна, усе палітвязні, якія пераступаюць парог СІЗА ці этапіруюцца ў калонію, безумоўна, вось з самага першага кроку іхняга у зняволенні паўстае пытанне па тых артыкулах, па якіх той ці іншы палітвязень асуджаны. І, безумоўна, калі чалавек прыехаў з такім артыкулам, як пашкоджанне маёмасці у аднаго з начальнікаў дэпартаменту выканання пакаранняў, то бок і яго ў гэтую сістэму прывезлі на 17 год выжываць, то, канешне ж, да гэтага чалавека стаўленне будзе іншае, чым, напрыклад, да чалавека, якога прывезлі ў калонію за лайкі, дызлайкі, напрыклад, ці нават за ўдзел у недазволеных масавых мерапрыемствах. Поэтому нельга выключаць, у тым ліку і тую версію, якая гуляе на прасторах інтэрнэта, пра тое, што гэта была своеасаблівая помства менавіта гэтага чалавека, якому ён пашкодзіў маёмасць у выглядзе службовага аўтамабіля. Якраз былы палітвязень і журналіст Ягор Марціновіч напісаў пра гэтую прафесійную помсту, і пра гэта, дарэчы, калісьці адкрыта казаў былы міністр унутраных спраў Беларусі Ігор Шуневіч. Памятаеце, калі была сітуацыя з помнікам гарадавому, ну, там ён адкрыта казаў, што такіх людзей мы будзем пераследаваць і прафесійна помсціць. А вы маглі б даць прыклады, вось, што можа адбыцца, якім чынам могуць ціснуць супрацоўнікі у зняволенні, калі ім дадуць такі загад? Вот, як адбываецца гэты ціск? Калі паступіць каманда, а каманда у калоніі паступае выключна з дэпартаменту выканання пакаранняў, калі з гэтага ведомства сілавога паступіць каманда стварыць ад на зямлі таму ці іншаму асуджанаму, гэта будзе узята, як кажуць, пад казырок. Адразу, як толькі чалавек пападае нават у карантын, яго прям з карантына кідаюць у ШІЗА, вось, трымаюць там на пэўны час, вось, потым глядзяць на паводзіны гэтага чалавека. Магчыма, яму могуць прапанаваць яшчэ і супрацоўніцтва, падпісаць пэўныя паперы. Ну, безумоўна, калі чалавек не ламаецца, калі чалавек адмаўляецца супрацоўнічаць, ён увесь час, увесь свой тэрмін можа і прасядзець у такіх жахлівых вельмі умовах. Ці прымяняюць фізічна гвалтаванне? Да, напэўна, прымяняюць. Хадзілі чуткі у лагеры пра тое, што спачатку кідаюць у карцер, а там ужо в адзіночнай камеры могуць прымяняць і фізічны гвалт да таго ці іншага палітвязня. Але доказаў няма, але мы бачым прыклад, напрыклад, вядомага палітвязня Бабарыку, які з паломанымі рэбрамі папаў у шпіталь нават. Да? Вось, выйдзе, дай Бог, Бабарыка, мы пачуем сведчанні пра тое, як гэта адбываецца. Але сёння ў нас у праваабаронцаў няма доказаў пра тое, што да таго ці іншага палітвязня ўжываюцца фізічны гвалт. Але, напрыклад, катаванні, напрыклад, холадам, я праз гэта прайшоў, калі тэмпература ноччу не дазваляла мне спаць, у мяне зуб на зуб не пападаў, таму што кінулі ў адзіночную камеру, было вельмі холадна у гэтым карцеры. Гэтаму выключаць нічога нельга ў гэтым сэнсе. І я нагадаю, што вы самі можаце задаць пытанне спадару Судаленку цягам гэтага жывога эфіру. І, калі ласка, калі для вас гэта бяспечна, падзяліцеся гэтым відэа, паставце лайк, гэтак яго пабачаць больш людзей. Я яшчэ працытую прадстаўніцу аб'яднанага пераходнага кабінета Вольгу Зазулінскую. Яна сказала, што смерць палітвязня – гэта не выпадковасць і не трагедыя абставін, а вынік сістэмнай палітыкі рэжыму, які мэтанакіравана знішчае людзей у турмах. Вось вы пагадзіліся з такой ацэнкай?
Можна пагадзіцца, але ж ведаеце, сёння немагчыма правесці по гэтаму факту якоесьці расследаванне аб'ектыўнае, да? І по гэтаму ўсё гэтыя прычыны, магчыма, мы даведаемся толькі тады, калі ў краіну вернецца канстытуцыйная законнасць. Таму што без расследавання пра што можна сказаць? Толькі высоўваць рознага шкалту версій, да і не больш за тое. Я скажу пра, яшчэ хацела сказаць пра тое, што з пункту гледжання міжнароднага права гэта злачынства можа ўтрымліваць прыкметы такога міжнароднага злачынства, як злачынства супраць чалавечнасці. І, безумоўна, гэтыя ўсе злачынствы яны не маюць тэрміну даўніны. Галоўнае, каб краіна вярнулася ў прававое поле. Вось, гэта вось самае сёння галоўнае. І тады, канешне, мы хутка знойдзем адказы на ўсе тыя пытанні, якія сёння стаяць перад беларускім грамадствам. Калі ўжо гаварыць не канкрэтна пра абставіны гэтай справы, а пра тое, якая сістэма створаная ў прынцыпе для палітвязняў у беларускіх месцах зняволення, вы са свайго досведу і з той інфармацыі, якую вы атрымоўваеце як праваабаронца, наколькі гэта саму гэту сістэму можна назваць сістэмай знішчэння людзей? Безумоўна, гэта сістэма не перавыхоўвання людзей. Гэта сістэма, як вы трапна яе назвалі, сістэма знішчэння людзей, таму што пачынаючы ад медычнай дапамогі, харчаваннем, стаўлення абслугоўваючага персанала, так званых кантралёраў да палітвязняў. А я падкрэсліваю, усе палітвязні пазначаюцца жоўтай біркай, жоўтага колеру біркай спецыяльнай, да? І стаўленне да палітвязняў яно вельмі адрозніваецца ў негатыўны бок ад стаўлення да звычайных асуджаных. Сістэма не перавыхоўвае, яна не мае перад сабой нават мэты перавыхаваць палітычных вязняў, знішчыць іх дух, прымусіць іх прызнаць віну ў тым, чаго яны ніколі не рабілі. Вось гэта галоўныя мэты, якія ставяць перад сабой сістэма, вось беларуская сістэма і дэпартамент выканання пакаранняў у прыватнасці. Вы ўжо сказалі, што можна будзе пра нешта канкрэтна казаць, калі будуць высветленыя абставіны гэтай справы, калі будуць нейкія доказы. А ў цяперашніх умовах ці ёсць магчымасць неяк збіраць гэтыя доказы, рыхтаваць нешта на будучыню, калі, магчыма, у Беларусі зменіцца ўлада? У нас, у праваабаронцаў, як і ў іншых людзей, няма доступу да тых архіваў сёння. Няма інфармацыі, яна цалкам закрытая. Я сёння паманіторыў дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі, пачынаючы ад Белты і заканчваючы рэспубліканскай цэнтральнай газетай, маю на ўвазе Савецкую Беларусь. Нідзе пра гэты выпадак, пра смерць палітвязня нідзе нават не ўспамінаецца. Гэта таксама пра што кажа? Пра тое, што ўладзе няма чаго сказаць, калі ўлада не вінаватая, чаму яна сёння не можа назваць публічна, каб грамадства не хвалявалася, публічна прычыны смерці маладога чалавека. Гаспадар Судаленко, а вось калі вы былі вязнем, наколькі ці былі такія выпадкі, калі здаралася, што нехта ў калоніі паміраў, і ці тады гэта інфармацыя яна апублічваецца ўнутры калоніі, ці яе таксама хаваюць ад іншых вязняў нават? Як звычайна ж чалавек памірае ў калоніі, тады прыязджаюць прадстаўнікі следчага камітэту, выклікаюць хуткую дактароў, якія канстатуюць смерць ды іншае. І, безумоўна, усе асуджаныя гэта бачаць. Мы, напрыклад, ідзем атрадам у сталоўку, бачым, следчы камітэт працуе там у якімсьці атрадзе. Што адбылося? Таксама малады, 35-гадовы асуджаны, правда, тады у нашым лагеры гэта быў не палітычны. Ён проста з вечара лёг, а зранку не прачнуўся. Гэта была не гвалтоўная смерць. Зранку ён уже быў халодны. Гэта пра што кажа? Пра тое, што няма медыцынскай дыягностыкі здароўя асуджаных. Чаму чалавек у 35 гадоў зранку не праснуўся? Вось гэтыя ды іншыя пытанні, яны якраз такі і застаюцца сёння без адказу. У нас ёсць пытанне ад аднаго з гледачоў. Навошта Лукашенко выдзяляе палітзняволеных сярод іншых жоўтай біркай? Было б разумней іх не ўжываць, ці не так?
Як вы лічыце, чаму? Ну, я думаю, что якраз таки для знищення, для того, що я казав, створити політичним в'язням ад при житті. Каб яны, калі прыйдзе час, пік зноў не пайшлі супраць улады, пратэставаць, як гэта было ў 2020 годзе. А ці бачыце вы шанец, што калі сапраўды за смерць спадара Паднябеннага нясуць адказнасць канкрэтныя людзі, калі абставіны гэтыя неяк звязаныя з тым, што канкрэтныя людзі спрычыніліся да ягонай смерці, што ў будучыні яны панясуць пакаранне, што ў будучыні іх можна будзе прыцягнуць да адказнасці? Я уже сказал про гэта кароткага. Міжнароднае права не мае сродкаў даўніны. Галоўнае правесці незалежнае следства, у выніках якога ніхто не будзе сумнявацца. А ўсё астатняе гэта ўжо пытанне толькі часу. Я нагадаю, што з намі на сувязі праваабаронца Леонид Судаленко, і вы можете задаць яму пытанне, пакуль мы з ім у жывым эфіры. І я хацеў бы вярнуцца да тэмы, якую мы асвятлялі на пачатку гэтай праграмы, пра шпіёнскі скандал, пра тое, што затрымалі намесніка кіраўніка малдоўскай спецслужбы, яго вінавацілі ў працы на беларускі камітэт дзяржаўнай бяспекі, а з Чэхіі высылаюць беларускага дыпламата, якога абвінавацілі ў тым, што ён фактычна кіраваў, ці ўдзельнічаў у шпіёнскай сетцы, якая ў некаторых краінах еўразвяза называецца там Румынія і Вугоршчына. Я хацеў бы спытацца ў вас, наколькі вы, знаходзячыся за мяжой Беларусі, адчуваеце сябе ў бяспецы, бо апошнім часам былі як скандалы ў асяродках дыяспары за мяжой, так і такія дагэтуль невысветленыя абставіны, напрыклад, знікнення Анатоля Котава, прадстаўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Ёсць іншыя сітуацыі, калі, магчыма, спрычыніліся да гэтага беларускія спецслужбы. Я, знаходзячись тут на тэрыторыі краіны еўразвязу, адчуваю сябе ў поўнай бяспецы. Так, я свабодна перасоўваюсь з адной краіны ў іншую і не бачу ніякіх у гэтым сэнсе праблем. Безумоўна, гэтыя гісторыі, пра якія вы кажаце, у тым ліку яны не дадаюць такой упэўненасці. Тым не менш, мы знаходзімся ў дэмакратычных краінах, дзе бяспецы грамадзян надаецца асаблівая увага. Поэтому я сёння спакойна тут жыву, працую і працягваю праваабарончую дзейнасць, не хвалюючись за тое, што да мяне могуць на вуліцы пад'ехаць затанірваны якісьці сіні бус, пакласці мяне на тварам у глебу, накінуць кайданкі і павесці мяне ў СІЗА. Такога тут дакладна не адбудзецца. А вы не боитеся, что не в СИЗА, а подъедет тонированный бус, и, я не ведаю, вас схопят и повязуть там праз мяжу багажнику, например? Таких прыкладаў пакуль у адносінах да праваабаронцаў, той дзейнасці, якой я займаюся, таких прыкладаў пакуль мы не фіксавалі, і поэтому думаю, што гэта пакуль немагчыма. А вось як бы вы ацанілі сітуацыю, калі былі напады, напрыклад, на палітыкаў, на латушку таго ж? На палітыкаў гэта значыць ідзе заказ ад палітыкаў, а калі мы кажам пра абаронцаў, тады што? Тады гэта, напэўна, не адбудзецца. То бок вы лічыце, што пакуль што улады Беларусі не лічаць праваабаронцаў мішэнню, не будуць нападаць на іх. Я б хацеў яшчэ зачытаць адзін з каментароў, каб вы пракаментавалі. Вось адзін з гледачоў наш напісаў, што міжнароднае права ўжо не працуе ў свеце, расплюшчыце вочы. Вот што б вы адказалі гэтаму чалавеку? Я перапрашаюся, просто вы не сказалі, які час мы будзем размаўляць, я зараз ужо павінен спыніць нашу размову, таму што... Вось на развітанне апошняе пытанне. Што бы яму адказалі гэтаму чалавеку? Уже шумно, я не чую вашего пытання, на жаль. Добра, дзякуй, я выбачаюся, што мы вымушаныя... Усяго найлепшага прывітання слухачам радыё Свабоды і жыве Беларусь. Дзякуй вам вялікі за гутарку. Я нагадаю, з намі на сувязі быў праваабаронца Леонид Судаленко. І я дадам, што пра апошнія падзеі, пра сітуацыю са смерцю палітвязня Андрэя Паднябеннага, а таксама пра
шпіёнскі скандал і нібыта выкрыццё беларускай сеткі шпіёнаў у краінах еўразвязу вы можете пачытаць на нашым сайце ў інтэрнэце свабода.орг. З вами быў Алексей Знаткевич. Заставайцеся са свабодай.